Объектам социальной сферы самая пильная увага. Старшиня аблвыканкама Иван Крупко сегодня наведал Мазырский район. У приватности керавник региона доведался об тым, як ажыццяўляецца реконструкция дитячего сада номер 42. Сёлета ён будзе уведены ў эксплуатацию. Разлічана установа на 280 месцаў. Тут будут группы и для асаблівых дзяцей. Таму дзіцячы сад абсталяваны ліфтамі. Гатоўнасць амаль 90%. Засталося завершить некаторыя агульнабудаўнічыя і электрамонтажныя работы, закупіць мэблю, абсталяванне, а таксама правесці добраўпарадкаванне. Губернатор таксама наведаў спартыўна-аздараўленчы цэнтр. У студзені 2019 года быў уведзены ў эксплуатацыю блок нумар 2. Гэта база валейбольнага брэнда Мазырчыны каманды «Жамчужына Палесся». Аднак аб'ект карыстаецца попытам не толькі ў прафесійных спартсменаў, але і ў мазыран. У прыватнасці можна арандаваць сауну з басейнам і джакузі. Незавершаны блок нумар 1, у якім будзе размяшчацца універсальная зала з трыма ярусамі трыбун, якія змогуць змясціць больш за 2000 балельшчыкаў, уражвае маштабнасцю. Пытанне завершэння ўпіраецца ў фінансаванне. Прапрацоўваюцца розныя варыянты. Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко падкрэсліў, аб'ектам сацыяльнай накіраванасці самая пільная ўвага. Як мага аператыўна завершыць будаўніцтва, гэта прыярытэтны напрамак.